Так. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. А я тут такое раблю. Ну і штуковина атрымалася. Зараз ніхто і не пазнае былую каструлю. А то вынаходка хоць куды. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вітаю цябе, Топа. Што гэта за штуковина? Добрый вечер, Рыся. Гэта моя вынаходка. А у нас тут лялечнае чаяванне, Рмаў. Амаль усё гатова. Далучайцеся, калі ласка. Лялечная? Не, гэта не моя тэма. А вось ад сапраўднага чаявання я б не адмовіўся. Прабач, але зараз мы гуляем, знаёмся. Соня, Маша. Прабачыліся, але гульні дзяўчынак мяне не цікавяць. А нам цікава, Рмаў. Тэхніка, будаўніцтва, гонкі. Усё як у сапраўдным жыцці. У нас чаяванне таксама, як у жыцці. Глупство одно. Лепш полюбуйся, на мою вынаходку. Я яе сам зрабіў, вось гэтымі лапамі. Ну-ну, зграбнай твою канструкцыю не назовеш. А што ты разумееш у тэхнічных вынаходках? Куды мне? Менавіта. Іншая справа я. Маё адкрыццё, магчыма, перайначыць жыццё. Ды што там жыццё? Увесь свет. Ух ты! І што за адкрыццё ты зрабіў? Ну, сваю вынаходку, я яшчэ дапрацоўваю. Ну-ну. Тады скажы хаця б, што будзе рабіць твая штуковіна, калі ты яе дапрацуеш? Ну, калі дапрацую, Якая ты нецярплівая, Рыся! Ты сам не ведаеш, што панакручваў. Я не ведаю! Ты, Топачка. Як гэта вынаходнік не ведае, што ён зрабіў? Ну, што ты зрабіў? Гэта генератар. Генератар апошняга пакалення. Ах, генератар. Наслухаўся розных незразумелых слоў, Рмаў. Вось прычапілася. Не дае скончыць геніяльную распрацоўку. Так, займіся лепш сваім лялечным чаяваннем, пакуль ваш прыдуманы чай не астыў. Ты за нас лялькамі не турбуйся, а твой генератор, відаць, нічога не выпрацоўвае, калі не расказваеш. Што? Ён выпрацоўвае аблокі. Вось што! Хатнія аблокі. Ён будзе вырабляць, калі дапрацую. Хатнія блокі? А ты не чула про такую тэхнічную вынаходку? Бо толькі я прыдумаў, як вырабляць хатнія аблокі. А навошта? Навошта ў хаце ці кватэры аблокі? Ой, Рысечка, якая ты нездагадлівая. Тлумачу. Хатнія расліны ў цябе ёсць? Безумоўна, ёсць. Паліваць іх трэба? Вядома, без вады кветкі завянуць. А то! Вось тут на дапамогу і прыходзіць моя вынаходка. Уключыў, аблокі, пых-пых, і паляцелі да вазона. Спыніліся над ім і... З аблокаў паліўся дожджык. Ну, нарэшце зразумеў. І ніякая лейка не трэба. Націснуў на кнопку і ляжы сабе на канапе. Хатнія аблокі самі паліюць у пакоі расліны. Геніяльна, Топа. Давай хутчэй уключым твою вынаходку. Ну, пачакай. Я ж не дапрацаваў яе. Бачыш, колькі
праваду. Так, ух-пух, пакуль з імі разбярэшся, ось так. Ой, Топа, ой, Топа, гляди. ой, ой-ой-ой. Пошло-поехало. У тебя отрывалось, віншую. А блоки повалили. Не зусім облоки. Некая пара. Солодкая. Як цукровая вата. О, валить и валить. Частуйся, Рися. Мне не подобається солодкая пара вата. Дастаткова уже, выключи яе. Ой, ой, не слухається. Рися, треба їсти, бо яна все прибиває і прибиває. Ай-яй-яй, не спиняється. Хутко увесь покой буде у цукровій ваті. Дык ешь яе, тады менш будзе, і лялькі твае няхай дапамагаюць. У вас же чаяванне. О, вось і дэсерт. Ты обяцал хатні облоки, а виходить солодкая вата. Спині яе хутчэй. О, ратуйте. Ай-яй-яй. Тишай, Рися, тишай. Треба клікати на допомогу Надей. Тільки не Надейку, тишай. Тишай. Ой, ой. Клікалі мяне? Прывітанне, гудзелкі-глядзелкі. Ой, а што гэта робіцца ў нас? Спыни, Надеюшка, спыни, коли ласка, топал генератор. Топаў генератор. Майстравал, а выключить не може. Замест хатних облаков валить нейкая солодкая вата. Рмау. Топа, нічога не хочаш растлумачыць? А я і сам не розумію, як гэта атрымалася. Выпадкова? Выпадкова? Яшчэ як выпадкова? Табе не перадаць, наколькі нечакана. Ні з таго, ні з сяго. Чому нечакано? Ты же амаль скончил допрацовывать свою вынаходку. Мы чакали хатние облоки. Ой, Рыся, Топа яшчэ той артыст і фантазёр. Але мне цікава, адкуль ты даведаўся пра пароль? Падслухаў словы пуску. Ах, вось яно што. што ты, Надеечка? Я нічога не ведаю пра пароль пуску. Каструля, о, сама ўключылася і давай варыць. Пасля ух-пух-пух? И я чула. После гэтых слов и повалила солодкая пара вата. Што ж, неабходна мяняць пароль самаваркі на больш складаны. Ён вельмі просты, нават для Топы. Выпадкова атрымалася. Я не вінаваты. А у тым, што нахлусіў мне пра сваю вынаходку. А ў гэтым прызнаюся, нафантазіраваў. Ну, прабач, Рысечка, але мне так хацелася цябе нечым уразіць, здзівіць. І ў цябе амаль атрымалася. Хавай ад яго, Надзеечка, свае чароўныя прылады. А то ён так нагатуе. На ўвесь двор. Ой. Топа, больш мае прылады не трапяць у твае спрытныя лапкі. Я пра гэта паклапачуся. Добра, што ўсё добра скончылася. Ну, калі так, то і мульцік можна паглядзець. Давайте, мае гудзелкі-глядзелкі, мілыя. А зараз, мае гудзелкі-глядзелкі, час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і ў ложачках сустракаем чароўныя сны. Дабраныч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Казачных вам сноў, мае любыя. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваша няты за
закрывай. Баю-бай, баю-бай, очаняты закрывай. Покрысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, в очаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.